Прывітанне. Вы глядзіце праграму «Пік свабоды». З вами я, Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняга выпуску «Што дэмсілы Беларусі прапануюць Трампу». Сёння нашыя госці – спікер Координацыйнай рады Артём Брухан. Артём, добрый дзень. Добрый дзень. І чалец гэтай рады Александр Кнырович. Александр, прывітанне. Дзень добры, дзякую за запрашэнне. Спадарства, сёння Александр Лукашенко на нарадзе з амбасадарамі заявіў, што вяртанне Трампа на пасаду прэзідэнта ЗША, як ён сказаў, адкрыла для Беларусі вакно магчымасцяў. Так выглядае, што спадзеў на гэтае вакно магчымасцяў ёсць і ў апанентаў Александра Лукашэнкі, у дэмакратычных сілаў. Вось днямі былі агучаныя прапановы аб'яднанага пераходнага кабінету наконт дыялогу з рэжымам Лукашэнкі, і прапановы гэтыя былі адрасаваныя ў тым ліку і адміністрацыі ЗША. Артём, калі коротка, па пунктах, так бы мовіць, у чым сутнасць гэтых прапановаў АПК? Ну, з таго, што я чытаў у тэлеграм-канале, прапанова дастаткова простая. Гэта прапанова правядзення круглага стала для выхаду з палітычнага крызісу ў Беларусі. Вось даволі зразумелая прапанова. Пры гэтым Злучаныя Штаты Амерыкі прапаноўваюцца як такі мадэратар ці, можа, фасілітатар гэтых перамоваў, гэтага працэсу. Па сутнасці, вось дастаткова зразумелы ясны месседж. Круглы стол на прыкладзе польскага круглага стола, напрыклад, пры падтрымцы міжнародных партнёраў. Артём, у меня все-таки удокладнение есть, а вот это круглый стол, там место, умовно кажучи, Трампу есть? Злучаным Штатам Амерыкі, безумоўна, ёсць. Магчыма, Трампу, калі ён сам захоча. Тут уже пытанне больш такое шырэйшае, але зразумела, што, канешне ж, ёсць. Я думаю, тут няма сумневу, што ўсе хацелі бы, каб, напрыклад, той самы Дональд Трамп узняў тэму Беларусі і выхаду палітычнага крызісу з Беларусі на свой узровень. Александр, вы уже выказалі даволі крытычнае сваё стаўленне да гэтага. Вот я бачыў і в Фейсбуку, магчыма, в іншых месцах. І зноў жа, калі можна коротка сфармулюйце, якія ваши асноўныя прэтэнзіі, пярэчанні супраць вот этой прапановы АПК? Сама по себе мара аб тым, што ў Беларусі павінна адбывацца нешта кшталту таго, што было ў Польшы напрыканцы 80-х гадоў, яна, канешне, я яе падтрымліваю, я яе падзяляю. Але трэба, канешне, узгадаць, што калі был круглы стол у Польшы, на цягу года былі страйкі, 30 буйнейшых прадпрыемстваў, десяткі тысяч працоўных выхадзілі, байкатавалі, і таму гэта была сіла. Гэта была моц, гэта был ресурс, які мог уплываць на тыя падзеі, якія адбываліся ў краіне. Ну і, канешне, мы ведаем, што Гарбачоў заставіў кіраўніцтва Польшы сам-насам з польскім народам. У нас няма гэтых умоў знешніх. Пуцін яшчэ нікуды не ушоў з Беларусі. І, па-другое, у Ціхановскай, у АПК, у Координацыйнай рады няма такога ўплыва на становішча, няма магчымасці вывесці людзей, ну, напрыклад, на вуліцы ці нейкім іншым чынам уплываць на рэжым. Таму у нас няма рэсурсаў, а без гэтых рэсурсаў, без гэтага ўплыва такая прапанова выглядае, ну, некай фантазіі, і, на жаль, гэта такі толькі, ну, некі такі інфармацыйны вброс, разлічаны на, прабачце, але непісьменных людзей. Шановныя гледачы, я вам нагадаю, што мы ў прямым эфіры. Я, Юрый Дракахруст, а таксама палітыкі Артём Брухан і Александр Кнырович. Калі вам падабаецца, ставце лайкі, дасылайце пытанні, выказвайце свае меркаванні наконт таго, што кажуць нашы госці, але толькі калі гэта вам бяспечна. Артём, у меня такое пытанне, может, часткова тэхнічнае. Вось эта прапанова каму? Это прапанова адміністрацыі Трампа, Лукашэнку, низавому звяну, скажем, управленцаў, там, кіраўнікоў, номенклатуры беларускай?
Я пачну з таго, што калі я яшчэ быў намеснікам Паўла Латушкі ў аб'яднаным пераходным кабінеце, дарэчы, я быў адным з аўтараў канцэпцыі вось таго дакумента, які распрацоўваецца, круглы стол ці выхад з палітычнага крызіса на прыкладзе польскага круглага стола. І вось я тут трохі прапаную Александру Кныровічу, бо я вывучаў досвед, перадумовы польскага круглага стола. І, дарэчы, вельмі шмат у руху салідарнасці было людзей, якія казалі, што мы не гатовыя, у нас няма моцы, у нас няма рэсурсаў, чтобы распачынаць такі працэс. Бо гэта ўсё, як кажуць, вкусаўшчына, і, магчыма, на сённяшні момант якраз перадумовы складаюцца. Яны проста не такія самыя, як у у 80-х годах у Польшы. Яны трохі іншыя, яны геапалітычныя з іншага пункту гледжання, паводзіны Лукашэнкі трохі іншыя. Тут я бы не казаў, што ўсё прапала і што гэта проста адресавана на непісьменных людзей. Гэта хутчэй даволі канструктыўная прапанова да эліт Лукашэнкі. Вось у заяве аб'яднанага пераходнага кабінета прапісана, што гэты дыялог, гэты круглы стол, ён магчымы без Александра Лукашэнкі выключна. Вось тут я не буду казаць ад імя ні каардынацыйнай рады, ні аб'яднанага пераходнага кабінета, бо я ўжо не супрацоўнік яго. Я магу сваё асабістае меркаванне выказаць, што ніякіх перадамоў для дыялогу не павінна быць. То бок, хто удзельнічае з аднаго боку, хто удзельнічае з іншага боку, дэлегацыі не павінны абіраць. Павінны быць толькі адныя канкрэтныя перадумовы. Гэта роўнасць бакоў пры дыялогі, іх бяспека. І дадатковая умова – гэта міжнародная падтрымка, фасілітацыя, мадэрацыя, я не ведаю, як тут лепш сфармуляваць. У якасці вось гэтай міжнароднага партнёра, які мог бы выступіць такой моцнай сілай, якая бы гэты працэс лабіявала ў Беларусі, гэта, дарэчы, маглі быць Злучаныя Штаты Амерыкі. Чаму? Бо Дональд Трамп – гэта чалавек, які разумее, што такое діл. І вось прапанова круглага стола – это тая самая прапанова діл. Давайте зробім діл па Беларусі, каб гэтага крызісу не было. Каб усё усталявалася такім чынам, што Беларусь выйшла з гэтай лавушкі вайны, уцягвання ў вайну, і лавушкі масавых рэпрэсій і немагчымасці нармальнага развіцця як эканамічнага, так і знешнепалітычнага. І я думаю, што ў гэтым сэнсе Злучаныя Штаты Амерыкі той самы партнёр, які мог бы быць зацікаўлены ў такім дзіле. Александр, а вот якраз вам пытанне наконт пазіцыі Злучаных Штатаў. Ну, ясна, што Злучаныя Штаты ў дыялогу з Менскам заходзяць са сваіх інтарэсаў. А вось, дарэчы, з чаго вынікае, што ў іх інтарэсах вызваленне ўсіх беларускіх палітвязняў. Ну, все спасылаюцца на лютаўскую публікацыю «Нью-Йорк Таймс». Але, ведаеце, Дональд Трамп сказаў бы вам, а не читайте левацкіх радыкальных вар'ятаў, до якіх ён адносіць і «Нью-Йорк Таймс» таксама. Так вот, адкуль вы этого взяли? Не выключана, што Лукашенко дамовіцца з Трампам, што ён зробіць штосьці ў межах мірнага працэсу, за это знімуць санкцыі, ну, можа, яшчэ сотенку вызваляць палітвязняў. Все. Вы выключаете такі сцэнар? Ну, я, конечно, цалкам з вами згодны наконт левацкіх газетаў і пазіцыі. Это не я, это Трамп. Это не моя. Так, конечно, я менавіта наконт таго, як ён ставіцца да гэтых сродкаў масавай інфармацыі. Конечно, яго адказ быў бы менавіта такі. Ведаеце, я магу себе зразумець, чаму адміністрацыя Трампа размаўляе з Лукашэнкам, і яму таксама вельмі прыемна бачыць такія лёгкія перамогі, таму што вызваленне Ціхановскай, вызваленне некалькіх яшчэ палітвязняў было такой лёгкай перамогай адміністрацыі Трампа. Нічога, акрамя візіту афіцыйнага вось у Мінск, амаль афіцыйнага, і не адбылося. Я могу себе уявить, что может быть яшчэ, может быть гандаль наконт калія, але тут есть позиция Литвы, трэба будзе дамаўляцца адміністрацыі Трампа з Літвой, і я не падзяляю думкі аб тым, што гэта будзе вельмі лёгка, што Літва цалкам падкаваная Трампу. Я не разумею, для чаго Трампу у гэтай канструкцыі беларускія дэмакратычныя сілы. Вось ввогуле, у меня няма ніякіх уяўленняў, для чаго патрэбна Ціхановская, каб размаўляць з Лукашенко. Мне падаецца, яна не патрэбна.
И тому ваш сценарий наконт того, что может быть некая сделка наконт ресурсов, наконт вызволения частки палітвязню, наконт зняття санкций, яна цалкам магчымая, цалкам реалістычная. Я думаю, что трэба зазірнуць у галаву адміністрацыі, празмаўляць, што ў іх там адбываецца наконт таго, у яком рэйтынгу, якая пазіцыя ў рэйтынгу зараз беларускага пытання. Мне падаецца, все ж таки гэтае пытанне недзе ў другім десятку. То бок, сделка магчымая, магчыма, што будзе вызвалена некаторая частка яшчэ такіх заўважных палітвязняў, але астатнія застануцца за кратамі і галоўнае падоўжыцца рэпрэсіі. І я не бачу неабходнасці удзела ў гэтых перамовах, у гэтай сделкі хоць кагосьці з беларускіх дэмакратычных колаў, тым больш, што Трамп ніякім бокам, ніякім чынам не дэманстраваў вось такую патрэбу у беларусах, якія былі бы побач з ім на перамовах з Лукашенко. Александр, а вот я как бы працягну вашу думку. Ну так, магчыма, моц дэмакратычных сілаў не варта перабольшваць, але, можа быць, нават не маючы вялікай моцы, ну, варта заяўляць сваю пазіцыю, заяўляць свае мэты, свае ідэалы, калі хочаце. Бо калі працягнуць вашу пазіцыю, можа, я крыху утрырую, то ее можна сфармуляваць так. Бацюхну Трампу відней, пра што дамаўляцца з Лукашэнкам, а не нам, лапцям. Так? Ну, не, гэта не моя пазіцыя, прабачце, але вы меня падоўжылі нейкі ў іншы бок. У нас, конечно, ёсць вера, якая грунтуецца на ідэалах. І гэтую веру не можа пахістаць ні Лукашенко, ні Трамп, ніякія знешнія умовы. Яна застанецца надоўга. Для мяне гэта вера ў свабодную дэмакратычную Беларусь, такую ж, як іншыя еўрапейскія краіны, ну, конечно, з нармальна уладкаванай эканомікай і ўсім астатнім, што да гэтага стасуецца. По-другое, конечно, мы павінны заяўляць, якія ў нашы інтарэсы у гэтых там перамовах і ў сённяшніх вось гэтых знешніх абставінах. Але калі ты перабольшваеш свой уплыў, ты падманваеш сам сябе, падманваеш тых людзей, якія на цябе спадзяюцца. І таму мне не падаецца, што сёння вось гэты час, калі мы падрыхтаваны, калі вось такія паводзіны адпавядаюць рэчаіснасці. Але гэта не азначае, што праз некалькі год не можа скласться такая сітуацыя, калі гэта будзе больш рэальна. Напрыклад, калі Кремль адчуе паразу, не тое, што паразу вось так на поле боя, але паразу ў эканоміцы, паразу ў вось такіх знешніх нейкіх стасунках. Магчыма, у гэты ж момант у самой Беларусі адбудуцца такія падзеі, но, ведаеце, Лукашенко все ж таки все больш хворы і хворы. Магчыма, што гэтыя падзеі сайдуцца ў адзін момант. Александр, ну про будучыню давайте мы в будучыні паговорым, а зараз, зараз у мяне пытанне да Артёма, можа, не вельмі прыемнае, але ведаеце, вот я в этой дыскусіі пасля таго, як былі гэтыя прапановы агучаны, пачуў такое, што ну АПК як бы вельмі палітычна себе паводзіць. Ён вылучае нереалістычныя умовы дыялогу, каб усядзець на двух крэслах паміж еўразвязам, паміж Европой, которая не збіраецца весці ніякі дыялог, і паміж Трампам, который вядзе свой дыялог. Не хочацца крыўдзіць ні тых, і таму вылучаюцца вот такія умовы. Мы хочам таксама сесці за гэты стол з нашымі умовамі. Ну, абвінавачванне такое, можа, жорсткае, а вы не згодны з ім? Да не згодны, яно жорсткае, мне падаецца, такога месседжа не было. Гэтая прапанова, гэтая ідэя круглага стола, яна ў першую чаргу накіравана не для заходніх партнёраў, яна накіравана беларускае грамадства, што глядзіце, дэмакратычныя сілы Беларусі, яны гатовыя для дыялогу, для таго, каб усё, што адбываецца ў Беларусі, гэта, па-першае, рэпрэсіі, масавыя рэпрэсіі, палітзняволеныя, якія знаходзяцца ў турмах, уцягванне Беларусі ў вайну, рызыка гэтага ўцягвання, дроны падаюць так ці інакш, лётаюць над галавамі людзей. Усё гэта, ну, для мяне нельга назваць інакш, як крызіс. І для гэтага крызісу ёсць інструмент выхаду з гэтага крызіса. Гэта дыялог, а ўж у фармаце, напрыклад,
магчымы фармат круглага стола по польскаму прыкладу. Гэта не думка про тое, што АПК хоча там спадабацца амерыканцам і Еўрапейскаму Саюзу адначасова. Не, гэта пасыл ключавы таго, што ёсць варыянты выхаду з крызіса. І зараз сітуацыя складваецца такім чынам, па маім меркаванні, што, дарэчы, вось досыць у свой час гэтая прапанова гучыць, бо Дональд Трамп гуляў у гульні з Пуціным на пачатку, зараз ён заняў больш радыкальную пазіцыю і кажа пра жорсткія там тарыфы праз 10 дзён, да? Но новы ультыматум выставіў. Зразумела, што Лукашенко хацеў бы адбудавацца трохі ад Крамля, ад яго ўплыву. Ён, гэта відавочна, мы яго паводзіны ведаем, даволі зразумела, што не хочацца цалкам быць пад уплывам Крамля. І вось гэта магчымасць для яго якраз ваконца магчымасцяў адкрываецца. Каб зрабіць так, што не быць у адной лодцы на 100% з Пуціным і трохі адбудавацца ад Расіі. Пры гэтым бонусы нейкія атрымаць ад Злучаных Штатаў Амерыкі, магчыма, а вось такі, калі фармат круглага стола дыялогу, гэта ўжо шлях да таго, каб былі зняты эканамічныя санкцыі, палепшыліся адносіны з Еўрапейскім Саюзам, бо ён выставляе зразумелыя патрабаванні. І, канешне, вылезці з гэтай пасткі вайны. Я думаю, што тут, вось, як сказаць словамі Зенона Станіславовича, тут, дарэчы, інтарэсы супадаюць нас усіх, каб у Беларусі не было вайны. Александр, а вот эта вот опция новая з'ява, новая, так мовіць, пераменная в этом уравнении, гэта новый ультиматум Трампа, пагрозы Трампа. Вот я памятаю, скажем, мне здаецца, і блок, які вы прадстаўляеце ў каардынацыйнай радзе, выказваў пэўную крытыку наконт санкцыяў, што яны неэфектыўныя, што яны не прыносяць плёну. Вот Трамп вводзіць санкцыі, новыя санкцыі, прычым такія вельмі маштабныя, якія тычацца ўжо зусім другіх краінаў. Вводзіць ці не вводзіць, прынамсі гаворыць пра них. Это стварае нейкую новую ситуацию для демократычных силаў. Вот это, кажучы словамі Лукашенко, открывае яшчэ одно вакно, ці тое закрывае, ці вот як с этими вокнами ситуация пасля вот этой новой вводной. Пакуль мы кажам толькі пра пагрозу санкцый. І, канешне, калі б яны былі рэалізаваныя, гэта был бы ускосны ўплыў на сітуацыю. Не тое, каб яны зараз неяк уплывалі на становішча ў Беларусі і на становішча ў дэмакратычных сілах, але, магчыма, яны бы паскорылі працэс, нейкія працэсы той самай паразы Расіі. Але я упэўнены на 100%, што ніякіх санкцыяў супраць Кітая і Індыі, якія абяцае Трамп, а мы павінны іх чытаць менавіта так, што гэта санкцыі не супраць усіх краін, якія гандлююць з Расіяй, а ёсць толькі две краіны. Індыя і Кітай, якія купляюць расійскую нафту, якія купляюць расійскі газ. Конечно, першую чаргу Кітай. Так вось я ўпэўнены, што гэтыя пагрозы скончацца нічым, таму што Трамп не будзе вводзіць гэтыя санкцыі і не будзе рэалізоўваць гэтыя пагрозы. На жаль, я ў гэтым упэўнены, і мы знаходзімся ў той самай кропкі, якой знаходзіліся, ў тым самым пункце. Але я згодзін з маім калегай па Каардынацыйнай радзе Артёмам тым, што галоўнае пытанне гэта агульнае жаданне і наше, і Лукашэнкі адысці трохі падалей ад Крамля. Але ці гатовы Лукашенко сёння ўслых сказаць: слухайце, Кремль гэта добра, але мне патрэбны яшчэ іншыя у гэтай табурэткі яшчэ іншыя ножкі, таму я буду размаўляць з дэмакратычнымі сіламі, і таму я буду праводзіць нейкую такую адлігу. Я упэўнены, што найбліжэйшыя паўгады, год гэта немагчыма ні ў якім разе себе уявіць. Александр, а вот ведаеце, я читал один комментар, в этом сэнсе, калі мы паглядзім на всю палітыку Трампа, то ён любую сваю пагрозу, любое сваё слово выкарыстоўвае як частка торгу, а не тое, што вот он заняў пазіцыю, як цягнік стаў на рэйкі, пакуль тупік не прыйдзе. Так ён і не збіраецца, магчыма, вводзіць санкцыі. Он хоча выцягнуць Маскву на крокі насустрач. І вот я, напрыклад, чуў такую версію, што калі Пуцін, напрыклад, не то што мір, а кажа: добра, я згодны сустрэцца з Зеленскім, напрыклад, у Стамбуле, а можа, ў Менску.
коли Путин на это погодится, вот эту ситуацию как-то меняет? Но вы цалкам маете рацию тым, что для Трампа санкции это не такая не сама мэта. Гэта такі спосаб уступіць перамовы, пераговоры і такія пагрозы, каб размаўляць аб умовах, а не самыя па сябе. Але мы бачым, як на гэта рэагуе Путін. Путін рэагуе не нейкімі прапановамі з свайго боку, а рэагуе наступным налётам на Кіев. І сённяшняя ноч была адной з найбольш жудасных. І гэта такі спосаб размовы Путіна з Трампам. Таму пакуль падвышаюцца стаўкі і не ідзе размова пра перамовы нейкія з боку Пуціна ні з Зеленскім, ні з Трампам. Пакуль. Калі б мы себе ўявілі такую умоўную сітуацыю, і калі б Путін пачаў размаўляць з Зеленскім, то, канешне, гэта было бы шмат надзей на мір. Але адначасова ў маіх вачах гэта бы азначала, што становішча Беларусі будзе пад большай пагрозай. Таму што атрымаўшы паразу, а нейкія перамовы і нейкае пагадненне сённяшняе будзе для Пуціна менавіта паразы, ён больш учэпіцца за Беларусь і больш жорстка будзе кантраляваць Лукашенко. Таму мне падаецца, што становішча ў гэтым выпадку будзе горшае, а не лепшае. Я вот хочу прочитать маленькую реплику нашего слухача, нашего глядача. Александр, 25% на Индию, 50% на Бразилию. Это с завтрашнего дня, насколько я разумею. Так что то, что вы говорите, что санкций не будет, ну... Может, он, конечно, сегодня еще день не скончился, может быть, он еще их скасуе, но покуль обвешано. Прабачце, але гэтыя санкцыі, якія ён абяцаў ужо даўно, і гэтыя санкцыі ніяк не датычацца нейкіх стасункаў гэтых краін з Расіяй. І калі Трамп пагражае Пуціну санкцыямі, ну, то размова ідзе не пра 25, не пра 50, а пра 100 ці 500%. І мы аб гэтым кажам, і гэтыя санкцыі немагчыма. Тое, што сёння вёў пра 25%, ну, гэта 15% тыя самыя, якія ёсць у еўразвяза, і гэта стандартная для Трампа некая норма, і 10% за тое, што Індыя з'яўляецца краінай БРИКС. Таму гэта зараз не мае ніякага дачынення да Расіі і да пагроз Трампа. Калі мы кажам пра Расію, мы павінны казаць пра 100 ці 500%. Артём, а вот эта думка Александра, может, я ее не вельмі зразумеў. Ну так, перспектывы мирнага працэсу вельмі цьмяныя, вельмі незразумелыя, туманныя, але тым не менш. Вот калі на санкцыі ці на штосьці іншае Путін зробіць нейкі крок наперад, он не абавязкова будзе як бы лагодны, ну вот. А давайте я сустрэнуся, я не супраць сустрэцца з Зеленскім. Для Беларуси это добро, это кепска. Какие-то кроки к мирному плану Трампа? Першае, з чаго бы я хацеў пачаць, вось розніца паміж тым, што кажа Александр, што ўсё прапала, ўсё там зафіксавана і нічога не будзе. Розніца ў тым, што как бы палітыка гэта мастацтва магчымасці магчымага, да? Вось, таму і дэмакратычныя сілы спрабуюць выкарыстаць гэтую магчымасць. Вось глядзіце, толькі што казалі пра тое, што магчыма Путін будзе размаўляць з Зеленскім пад ціскам Трампа. Вось той самы час, калі зараз Лукашенку было бы добра пачаць размаўляць нават з дэмакратычнымі сіламі і пайсці на гэта. Можа, нават не Лукашенко, я не ведаю як, там можа скласціся. Тут моя думка палягае на тым, што раз Зеленскі і Путін, іх Трамп зможа, хутчэй за ўсё, пасадзіць за адзін стол, размаўляць, вырашаць пытанне, то што тут казаць пра Лукашенку і беларускія дэмакратычныя сілы? Зразумела, той будзе казаць не, але ён хоча адбудавацца той самай Расіі, бо мірнае пагадненне паміж Расіяй і Украінай падвышае рызыкі для Александра Лукашэнкі быць больш уцягнутым как бы у Расію. Ён хоча выкарыстаць гэтую магчымасць і цалкам зразумела, чаму ён цягне гэтыя перамовы ў Мінск. Бо перамовы ў Мінску, ну тут зразумела, гэта тая самая как бы захаванне суверэнітэту, незалежнасці і дэманстрацыя суб'ектнасці.
Таму тут усё для мяне цалкам лагічна і цалкам гэтыя магчымасці ёсць. І Дональд Трамп у гэтым сэнсе можна по-рознаму да яго ставіцца, але ён так ці інакш спрабуе вырашаць усе гэтыя канфліктныя сітуацыі менавіта за сталом перамоваў, як бізнесоўца, як чалавек. Я ўжо на пачатку казаў пра гэты тэзіс дзіл. І вось гэты дзіл, ён можа быць і па Беларусі, бо ён на відавоку. Тут ёсць санкцыі, ёсць магчымасць атрымаць у плечы, прабачце, разам з Пуціным вельмі дрэнныя санкцыі. Ці можна, напрыклад, каким-то чынам атрымаць бонусы, профіты, сняць санкцыі з калійкі, сняць санкцыі з нафты, магчыма наладзіць стасункі з Еўрапейскім Саюзам. Я упэўнены, што Александр Лукашенко, яго адміністрацыя, людзі, якія рыхтуюць палітыку, там, палітычныя паперы, яны прагматыкі ў першую чаргу. Можна колькі заўгодна сказаць, што там безумец, там, і гэтак далей. Я ўпэўнены, што гэта прагматычны чалавек. І калі яму будзе выгадна, ён пойдзе нават на такі дыялог. Да, ён можа будзе яго весці там нейкім хітрым чынам, спрабаваць там перагуляць, да, як у карты там схлусіць ці штосьці такое. Але калі будзе выгадна гэта зрабіць, ён гэта зробіць. І зараз складаецца такая сітуацыя, калі яму будзе выгадна, бо ёсць пагроза вялікая ад Расіі і ёсць профіт ад таго, каб пайсці на нейкія саступкі і зрабіць гэта такім чынам, што спадабаецца Злучаным Штатам Амерыкі, асабіста Дональду Трампу. Александр, тут вот наши гледачи пишут, что вот Кныровичу все не подобаецца. Санкций не трэба, и того не трэба, и там месца для Артема Брухана за столом с Лукашенком. Ничего не трэба. Ну, ваше право, можете быть критиком просто. Але вот може и у вас, ці може вы бачите какие-то альтернативные к прапановам вот АПК, ну, некие падыходы, нейкіх іншых дэмакратычных сілаў. Мы, калі гаворым дэмакратычныя сілы, ну, у дэмакратычных сілах Беларусі, давайте прызнаем рэальнасць, ёсць, прынамсі, дзве плыні. І вот эта другая плынь, у нее ёсць некае уцямнае ўяўленне, што вот, умоўна кажучы, АПК робіць неправільна, Брухан робіць неправільна, а вот Кныровіч ведае, як зрабіць. Ну, прынамсі, паспрабаваць. Послухайте, ну, вот, па-першае, я ніколі не казаў, што ўсё прапала. Моя думка, мои некие прапановы у тым, что мы бежим марафон. Гэта не 100-метровка и не километр. Нам трэба яшчэ разлічваць сілы на вельмі доўгую дыстанцыю, і сёння пакуль няма магчымасці для зменаў в Беларусі. Сённяшняя прапанова АПК для мяне гэта, конечно, выглядае як фікцыя. Я не бачу прычынаў для чаго Трампу за столом перамоваў побач Ціхановскай. Не бачу ніякіх прычынаў, хаця хацелася б, чтобы сегодня был вось такі нацыянальны дыялог. По-другое, я ніколі не казаў аб тым, што ўсе санкцыі гэта дрэнна. Я казаў, больш за то, я казаў, давайте абкладзем санкцыямі ўсе дзяржаўныя прадпрыемствы. Але я казаў, што не трэба санкцыі цалкам на беларусаў і, ну, трэба глядзець, каго ты абкладаеш санкцыі. Таму я все ж таки прапанаваў больш пільна сачыць за тым, на каго мы накладаем гэтыя санкцыі, казаў, што яны не ўплываюць на эканоміку, яны не ўплываюць на ўстойлівасць рэжыма. Але не ў гэтым сэнс санкцыі. Сэнс санкцыі ў тым, чтобы паказаць чырвоную картку рэжыму аб тым, што так рабіць нельга, а не ў тым, каб разбурыць эканоміку. Што ж датычыцца цалкам стратэгіі, ну, ведаеце, ёсць рэчы, якія мы робім добра. Тое, што зараз працуе Радыё Свабода, дзякуй за запрашэнне, тое, што працуюць беларускія недзяржаўныя СМІ, яны аказваюць уплыў, і я ўпэўнены, што ў сферы такога грамадскага палітычнага вяшчання, можам так казаць, мы пераігрываем сёння дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі. І для нас сёння галоўная мэта гэта падтрымліваць тых людзей, якія выхадзілі на вуліцу ў 2020 годзе, якія прытрымліваюцца дэмакратычных каштоўнасцяў, падтрымліваць у іх веру. І гэта добра робяць беларускія дэмакратычныя СМІ. Што ж датычыцца палітычнай некай такой часткі, то, конечно, мы не павінны раскідвацца на вось такія пустыя прапановы. Мы павінны рыхтавацца к таму моманту, калі будзе наступнае акенца магчымасцей, і мы павінны сябе ўяўляць, што змены будуць унутры Беларусі,
што наступны прэзідэнт Беларусі зараз знаходіцца внутры Беларусі. І наша праца яго падтрымаць і зрабіць так, каб ён не паўтарыў нашых памылак 20-го года і іншых гадоў. У гэтым наш сэнс. Канешне, наша справа, тая справа, якую зараз робіць, добра робіць і Ціхановская, і Павел Павлович Тушка, і іншыя, напрыклад, Кавалевскі, гэта ўплыў на знешніх наших партнёраў, каб яны не забываліся аб тым, што ёсць Беларусі, якіх ёсць асобныя інтарэсы, не такія, як у Расіі, каб яны не будавалі гэтую жалезную заслону. Мы бачым, сёння Украіны шмат краін, і Польша, і Літва, і іншыя для сябе вырашылі, што Беларусь, яна знаходіцца ў лапах Крымля, і таму будзем будаваць заслоны. І вось знешняя праца зараз накірована павінна быць на тое, каб не даць пабудаваць эту заслон. А гэта азначае, што для беларусаў павінна быць больш візаў, напрыклад, павінна быць больш магчымасцей і больш уплыва Европы на Беларусь. Але ўсё ж такі вось такія хады, якія прадугледжвае сённяшняй прапановы ПК, но мне кажется, гэта падман, ад якога будзе расчараванне і яшчэ большее расчараванне, хаця ці можа быць яшчэ большее расчараванне ў беларускіх дэмакратычных сілах. Артем, а вот этот аргумент, который Александр уже несколько разов привел, наколькі ён для вас ці згодны вы з ім, ці у вас ёсць пярэчанні? Ну, ведаеце, як ёсць такая прымаўка наконт амбіцыяў і амуніцыяў. Ты можаш патрабаваць многага, калі ў тебя ёсць нешта за спиной. Як казаў Сталін, папа рымскі, а колькі у яго дывізій? Колькі у вас дывізій? Чым ваши дывізіі? Это вынікі выбараў пяцігадовай даўніны, это маральная, я не ведаю, перавага. Что? Вот вы хочаце фактычна, каб вы, АПК, сядзець, АПК, Лукашенко і Трамп. Што за Лукашенкам ёсць, вядома. Што за Трампам ёсць, вядома. Што за АПК ёсць? Колькі дывізій? Я, до речі, хотів би сказати, що у Білорусь Демокрасі Ект указан не тільки АПК, а і Координаційна Рада, як ті структури, які можуть представляти білоруське громадство. Але, перше, за нами сапраўды моральная перавага, звязаная з 20-м годом. По-другое, інфармацыйны уплыў, які ёсць у беларускіх дэмакратычных палітыкаў пра сродкі, незалежныя сродкі масавай інфармацыі, такія як Радыё Свабода. І дзякуй, што запрасілі, я тут далучаюся, і дзякуй, што атрымалася так, што вы зноў працуеце, і гэта вельмі важна. І вось у гэтым сэнсе я ўпэўнены, што падтрымка ўнутры краіны таксама ёсць, але галоўнае, што ёсць у дэмакратычных сілаў за мяжой, гэта знешнепалітычная суб'ектнасць на заходнім вектары. Вось гэтага у Александра Лукашэнкі няма. Ён бы вельмі хацеў гэта атрымаць. І вось гэта можна атрымаць толькі такім чынам, у ідэале, калі якраз адбудзецца той самы круглы стол. Хочаш атрымаць знешнепалітычную суб'ектнасць на заходнім вектары і гандляваць эканамічныя профіты з гэтага атрымаць? Ну, трэба дамовіцца з той часткай грамадства, якая глядзіць на гэты заходні вектар як на галоўны для сябе. Дамаўляйся з той часткай грамадства, якая празаходняя, а не знішай яе. А может, ему пробачьте, а может ему простей с Келлогом домовляться, с адвокатом Трампа, с которым они там бухали, глядячи по его там успоминах, значит, там в Палаце Незалежности. Так простей ему с тими бухать, чем с вами бухать, наприклад. Зразумела прасцей, але вось мы тут, як кажам, спрабуем дэманстраваць тую самую палітычную волю і суб'ектнасць. Что, конечно, мы можем сказать, ну, слухайте, конечно, ему простее, навошта нам тады мы патрэбны давайте разыходзіцца. Але тады, калі ён будзе сядзець, размаўляць з Келлагам, бухаць і там і з кімсьці яшчэ, яны ж не будуць артыкуляваць інтарэсы беларускага грамадства, якое пастрадала за вось гэтыя 5 год. Яны не будуць артыкуляваць інтарэсы, яны будуць толькі стаяць на сваіх інтарэсах замежных, а мы так стаім на інтарэсах тых людзей, якіх мы прадстаўляем. Я вось як спікер Координаційнай Рады, якая была, дарэчы, абраная, не гледзячы на складаныя умовы, да? Вось. І мы павінны прадстаўляць інтарэсы нашых людзей, якія за нас аддалі галасы. Мне падаецца, гэта цалкам зразумела і цалкам лагічнае жаданне, ініцыятыва
і праяўленне, як я ўжо казаў, спробы ўлезці ў гэтыя працэсы. Бо калі гэтага не рабіць, то сапраўды можна разыходзіць, мы не палітыкі, да, мы так тут гуляемся ў Координацыйнай радзе у парламентарызм, але не хочам паспрабаваць улезці ў сапраўды палітычны ці геапалітычны працэс. Добра, дзякуй вялікі Александр, дзякуй вялікі Артём. Я нагадаю, што з намі былі Артём Брухан і Александр Кнырович. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, у тым ліку і за тым, які будзе лёс у прапановаў АПК, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць на YouTube-канале Радыё Свабода. Заставайцеся са свабодай.